трэба трошки крыльцам дадаць бляск. Ай, прывітанне ўсім. Прывітанне! Яночка, а што гэта ў цябе за прыгажосць такая? Ай, крыльцы матылька, я на свята А збіраюся. на якое? Як на якое? На свята матылькоў. Ух ты, напэўна, гэта так цікава. О, яшчэ як! Ты ж бачыў, якія матылькі прыгожыя і як яны танцуюць над кветачкамі. Бачу, я люблю за імі назіраць. У матылькоў такія крыльцы, быццам каляровы дыванок. А у мяне будзе самы непаўторны малюнак на крыльцах. І я буду танчыць матыльковы вальс. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Яночка, ты ж ліска, а не матылёк. О, ліска, і што з таго? Няўжо з мяне не атрымаецца матылёк? Ну, матылёчкі зусім маленькія, а ты даволі высокая. Буслік, ты лічыш, што вялікіх прыгожых матылькоў не бывае? Бывае, напэўна. Яшчэ як бывае. І зараз ты будзеш глядзець, як у мяне атрымаецца танцаваць з гэтымі прыгожымі крыльцамі. Я буду нібы ў журы. Здорово. Па-па-па! Матылёк, Яна гатовая да рэпетыцыі. Яночка, якая прыгажосць. Можна мне дакрануцца? Буслік, асцярожней, я іх цэлы дзень стварала. Ой, можна і мне такія ж. Ой, табе? Ты таксама вырашыў матыльком стаць? Я вельмі хачу паспрабаваць. Ай, толькі глядзі, потым не скардзіся, што табе цяжка ці нязручна. Добра. Пойдзем. Ну, як? Так, пагляджу, прайдзіся туды-сюды. Ой, толькі сапраўдныя матылькі так не ходзяць. Яны пырхаюць з кветкі на кветку, з кветкі на кветку. Ой, я паспрабую. Ой, Добрый вечер, сябры мои. Буслик, Яна, якія у вас прыгожыя касцюмы. мы, Федька, матылькамі вырашылі стаць і паўдзельнічаць у свяце. Толькі у бусліка не вельмі атрымліваецца з кветкі на кветку пераскокваць. А ўсё таму, што кветкі няма. Не хвалюйцеся, кветка будзе. Вось. Цяпер, буслічак, табе лягчэй будзе танцаваць па-матылькоўску. Раз, два, тры, раз, два, тры, раз, два, тры, раз. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, тхи, раз, два, тхи, тхи. Ой, Буслік, што з табой? ой, не ведаю, нейка, тхи, да мяне прычапілася. Напэўна, гэта ад кветкі. Апчхі! Ой, здорово. Ніколі не чула, каб матылькі гаварылі апчы. Можа, гэта таму, што мы вельмі хутка сталі матылькамі і адразу вырашылі, што і лёгка з кветкі на кветку пералятаць можам. А вы хацелі паступова ператварацца ў матылькоў? Ой, напэўна, так і трэба было зрабіць. Тады вам спачатку неабходна было пабыць вусенямі. Якімі такімі вусенямі? Самымі звычайнымі, Ой. тымі, што па галінках поўзаюць. Крыльцы пакуль што прыйдзецца зняць. Так? Ай, без іх легче танцаваць. Та-та-та-та-та. Толькі вусень не танцуе, ён вельмі павольна поўзае. А пасля ўвогуле у кокан хаваецца. Куды хаваецца? Кокан. Феечка, а давайте будем буслика у кокон закручивать. Ты не зразумеў. Зараз зразумееш. Феечка, толькі вы мацней закручивайте. Няхай адчуе сябе сапраўдным вусенем у кокане. Ой, доўга мне у гэтым кокане сядзець. Ну, сапраўдныя матылькі вельмі доўга сядзяць. Гэта зусім не цікава. Ой, ой. Ну, калі ты вырашыў сапраўдным матыльком стаць, прыйдзецца трошкі пацярпець. Не. Мне ўжо і не так хочацца гэтым матыльком быць. Птушка
Яночкою Бусликом застануся. А я Ліскою. І на святі мотыльков ми будемо гоноровими гостями. Добре. Ти, Яночка, виконаєш танець лісок, а ти, Буслик, полятаєш над квітками. А ви, Феечка, здивите усіх своїми чаровництвами. Згода. Ну а зараз давайте глядеть мультфільм. Давайте. Ну а зараз, мої маленькі, час мить тварики, чистіть зубки і кластися спать. І сьогодні ми обов'язково політаємо у сні, як мотыльки. І убачимо самые квіткові сни. Добраніч, маленькі, і вам самих пригожих снов. Ага.